Своеасаблівы уступны урок для педагогаў Брэшчыны – традыцыйная жнівеньская нарада. Падвесці вынікі мінулага навучальнага года і вызначыць прыярытэты на будучы. У Брэсце сабраліся кіраўнікі устаноў адукацыі, начальнікі раённых аддзелаў адукацыі, педагогі. Удзел у педагагічным форуме ўзяў намеснік міністра адукацыі Беларусі Сергей Руды. Узначаліў семінар старшыня Брэсцкага абласнога выканаўчага камітэта Константин Сумар. Упершыню ў педагагічнай нарадзе папярэднічае выстава такога шырокага фармату. Тут прадстаўлены разнастайныя накірункі развіцця дзіцячай асобы, якія прапануе Брэст – город сяброўскі детям. Когда мы говорим про город дружественный детям, мы говорим про среду дружественную для них. И физкультурно-спортивная деятельность, и изобразительное искусство. И там была представлена и художественная школа, центральная библиотечная система. Свои выхаваўчыя напрацоўкі прадставілі не толькі установы агульнай і дадатковай адукацыі, а і сферы культуры, а таксама физкультурно-спортивные клубы. Уровень самодисциплины, характер, стойкость – это умение выполнять приказы, умение подчиняться, умение дисциплину применять на деле. Развивает моторику, развивает воображение. Вот. Знакомим с традициями национальными, с керамикой национальной нашей. Гаворачы аб праблемах адукацыі Брэшчыны, сёння ўжо не прыходзіцца закранаць матэрыяльна-тэхнічную базу навучальных устаноў. Штогод на яе паляпшэнне накіроўваюцца вялікія сродкі. Адукацыя ўвогуле самы вялікі пункт расхода абласнога бюджэту. Праблемы і нараканні цяпер на адрас якасці адукацыйных паслуг, дакладны паказчык якіх узровень вучнёўскіх ведаў. Я посмотрел результаты по тестированию уже в этом году. И я, например, в какой-то степени недоволен теми результатами, которые имеет наша область в целом. Наши детки, имея одни и те же возможности, особенно по тем предметам, которые я назову русский язык, математика, физика, по точным предметам имеют низкие проходные баллы, это никуда не годится. Стратэгічным накірункам застаецца прафесійная арыентацыя вучняў. З гэтай мэтай в обласці створаны 5 рэсурсных цэнтраў, у якіх толькі за год змаглі павысіць свой прафесійны ўзровень каля 2000 чалавек. Недастаткова эфектыўна наладжана вытворчая практыка, дзе будучы спецыяліст мог бы атрыманыя веды прымяняць у справе. Любая страна, и наша в том числе, она как раз держится не на тех вундеркиндах, которые идут как-то впереди, занимают достойное место то ли в науке, то ли где-то в каких-то других отраслях. Но в то же время огромный пласт, на котором держится наша экономика, это те, которые приходят завтра рабочими, но рабочими не теми, к которым мы привыкли когда-то лет 10-15 видеть, а высокопрофессиональными работниками. Если это слесарь, так он слесарь, который может работать с новейшим оборудованием. Если это сантехник, то же самое. И для этого мы создадим условия в наших ресурсных центрах. Поэтому именно на этом плане нам надо серьезно подтягиваться. Тому и першарадная задача на ближайший навучальный год, заходячи з існуючых праблем, павысіць якасць адукацыйных паслуг. Сёння ўрадам разглядаюцца магчымасці умацавання аднаго з яе стымулятыўных рычагоў – заработной платы педагогов. Правительством подготовлены необходимые проекты документов для того, чтобы в сентябре повысить заработную плату. Такую задачу поставил и президент. Мы задачу эту выполнили, подготовили. Я думаю, что в ближайшее время будут приняты соответствующие документы. Сёлета 1 верасня для 156 тысяч навучэнцаў дзверы адчыніць 530 школ и 430 дзіцячых садкоў Брэсцкага рэгіёна. На 1000 больш у гэтым годзе за парты сядзе першаклашак. Нововвядзенні чакаюць і навучэнцаў выпускных классов. Но в этом году это вводится обязательный экзамен по истории Беларуси. Если, так сказать, касается чисто наших понятий учебных, школьных. Лепшыя з лепшых педагогаў Брэшчыны за плённую працу атрымалі граматы ад абласнога выканкама і савета дэпутатаў. Вышэйшай педагагічнай адзнакі выдатнік адукацыі удастойны 6 педагогаў Брэшчыны.